Вітаю, шаноўныя, гэта зноў Дзіма, і мы працягваем нашу вандроўку па Аўстрыі. Сёння мы крыху больш пазнаёмімся з далінай Вахау, якая з'яўляецца найбольш маляўнічай часткай Дунайскай даліны. Як я ўжо казаў у папярэднім відэа, Ніжняя Аўстрыя — гэта рэгіён вінаробства, што лёгка заўважыць, ідучы вуліцамі гэтых маленькіх і прыгожых гарадоў. І вось, напрыклад, горад Дюрнштайн, куды мы заехалі ў першую чаргу сёння, каб спакойна паснедаць, з'есці свежы круасан і кавы капучына. Вядома, што гэта далёка не тыя мінскія ці варшаўскія бранчы, але было смачна, таму паснедаўшы ідзем на шпацыр, паглядзець, як жыве горад, у якім турыстаў больш, чым жыхароў. Скульптуры глядзяць на цябе так пранізліва, што часам губляешся і заліпаеш на некалькі хвілін. Шчыра кажучы, мэта ў гэтым горадзе у нас была іншая. Тут мы перш за ўсё хацелі падняцца на гару, дзе знаходзяцца руіны замку, у якім у вязніцы калісьці сядзеў англійскі кароль Рычард Львінае сэрца. Здаецца, і кіно нават пра яго ёсць. А ў палон яго ўзяў аўстрыйскі герцаг. Але калі зусім шчыра, ўсяго гэтага я, канешне ж, не ведаў. Што дакладна я ведаў, так это тое, што краявіды тут будуць проста неверагодныя. Ну і тое, што прыйдзецца падымацца ў гару. Але калі не спяшацца, рабіць перапынкі, то яно таго дакладна вартае. А калі б мы яшчэ загадзя ведалі, як там бавяць час мясцовыя, то шлі б туды мы яшчэ весялей. Паглядзеўшы Дюрнштейн і скаштаваўшы мясцовага апрыкотавага лікёру, мы вырушылі далей, таму што планы на гэты дзень у нас былі грандыёзныя. Праехаўшы яшчэ хвілін 15, перад намі ўжо быў велічны бенедыкцінскі манастыр. Называецца ён Гётэнгскае аббатства. Заснаваны ажно ў 11 стагоддзі, гэта і сёння дзейнічаючы манастыр, у якім жывуць і працуюць манахі. Ну і, канешне ж, ужо там мы высветлілі, што, як і шмат чаго іншага ў гэтым рэгіёне, манастыр уваходзіць у спіс сусветнай спадчыны ЮНЕСКО. Нас ён таксама уразіў сваей веліччу, прыгажосцю і цішынёй. Вот это монастырь, так монастырь. Масштаб постройки, знаете, впечатляет. Ну і, вядома, манастыр манастыром, але ж надышоў час і паесці. Тым больш, што зрабіць, на шчасце, гэта можна было адразу там. Венскі шніцель заляцеў проста на ўра, і едзем далей. Яшчэ некалькі гадзін найпрыгажэйшых аўстрыйскіх дарог, і мы ў адной з самых папулярных турыстычных кропак Аўстрыі, у мястэчку Гальштадт. Горад над возерам, у якім стала жыве 700-800 жыхароў, турыстаў кожны дзень прыязджае ў сотні разоў больш. Шчыра кажучы, было нязручна і неяк няёмка, бо я чуў, што мясцовым гэта не вельмі падабаецца, і мы бачылі некалькі надпісаў з просьбамі захоўваць цішыню. Але, вядома, так рабілі не ўсе. І людзей там было сапраўды шмат. І, відаць, прыехалі мы ўжо ўвечары, калі паток ідзе на спад. А ўявіць, што там было на піку, нават страшна. Але ж месца такое, што яго проста немагчыма праехаць. Таму мы хуценька заехалі, зрабілі некалькі фотаў. Відавочна, пачакаўшы ў чарзе некалькі хвілін, ахвотных зрабіць тое самае, як вы разумееце, хапала. Паглядзелі на маляўнічыя пейзажы, разглядалі домікі і іншых турыстаў, некаторыя з якіх, здаецца, і не зразумелі, якая гэта прыгажосць. Мы канчаткова стаміліся і паехалі да нашай астатняй кропкі на сёння — гатэля ў маленькім курортным горадзе.